Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вамі Ганна Панцялеева і Дзмітрый Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме. Падвядзем вынікі пасяджэння калегіі Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Далучымся да ўрачыстага адкрыцця новага этапу агульнарэспубліканскай акцыі «Разам з мастацтвам» маладзёжнага тэатра эстрады. Паўдзельнічаем у мерапрыемствах, прымеркаваных да 90-годдзя з дня нараджэння народнага паэта Беларусі Рыгора Барадуліна. Павіншуем з юбілеем народную артыстку Беларусі Вольгу Клебановіч. Завітаем на прэм'еру анімацыйнага фільма нацыянальнай кінастудыі «Беларусь-фільм». Узгадаем атмасферу, што панавала на выставе, прымеркаванай да Дня праваслаўнай кнігі. Даведаемся пра праекты, што ладзіць да свайго 90-годдзя рэспубліканская гімназія каледж пры Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі. Разгледзім вобразы харызматычных катоў на экспазіцыі ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў. І гэта не ўсе тэмы выпуску, заставайцеся з намі. Развітанне зімой і ўрачыстая сустрэча прыгажуні вясны. Сёння адзначаецца адно з самых вясёлых народных святаў — Масленіца. Яго галоўны атрыбут — смачныя бліны, якія сімвалізуюць сонейка. Кажуць, чым больш бліноў з'ясі, тым хутчэй прыйдзе вясна. Паласавацца маленькімі гарачымі сонейкамі можна было цягам масленічнага тыдня, які суправаджаўся песнямі, гульнямі і карагодамі. Сёмы, апошні дзень Масленіцы заўсёды прыпадае на праваслаўную даравальную нядзелю. Па хрысціянскай традыцыі сёння трэба прасіць прабачэння адно ў аднаго. А заўтра пачынаецца Вялікі пост перад Вялікднём. Узмацненне працы ў рэгіёнах, умацаванне міжнародных сувязяў і укараненне інавацыйных фарматаў культурных падзей. На базе Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў на гэтым тыдні прайшла выніковая калегія Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Падчас сустрэчы былі падведзены асноўныя вынікі работы, абазначаны прыярытэтныя задачы галіны на 2025 год. Святкаванне вялікай перамогі, будаўніцтва новага нацыянальнага гістарычнага музея, фестывалі, выставы і канцэрты, накіраваныя на прасоўванне беларускай культуры, падтрымка маладых талентаў. Гэтыя і іншыя пытанні абмеркавалі падчас паседжання прадстаўнікі міністэрства і падпарадкаваных яму ведомстваў і арганізацый. Планов громадье, как мы это любим всегда. И они очень амбициозные, очень серьезные по всем направлениям, особенно по кино. Там грядут очень серьезные изменения, поэтому да, работа предстоит серьезная. Сегодня мы на коллегии обсуждаем в том числе вопросы развития библиотечной сферы. Это одна из значимых частей всей деятельности Министерства культуры. И действительно за этот год многое достигнуто, судите сами. Это и телелифт, который мы отремонтировали полностью, что было не так просто в Национальной библиотеке. Планируем вывести трудовое воспитание наших студентов на новый уровень. У нас с этого года уже новый корпус, 6 гектар земли в Минском районе. У нас будет свой сад, где будут трудиться в том числе наши студенты. Мы планируем, что там будет выращиваться соломка для соломоплетения, поскольку у нас есть декоративно-прикладное искусство, а материал для этих изделий, он, ну, требует особой подготовки. Уклад беларускага народа ў вялікую перамогу праз мастацтва. Пры падтрымцы Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь маладзёжны тэатр эстрады на гэтым культурным тыдні распачаў новы этап агульнарэспубліканскай акцыі «Разам з мастацтвам». Да 80-годдзя перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне яна праходзіць пад дэвізам «Слава пераможцам». Мэта акцыі — падкрэсліць уклад беларускага народа і дзеячаў культуры ў перамогу, а таксама аддаць даніну памяці героям, якія змагаліся і працавалі дзеля вызвалення нашай краіны. Стартавала ініцыятыва каля стэлы «Мінск — горад герой», а ўрачыстая частка з канцэртам адбылася ў зале перамогі Беларускага дзяржаўнага музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Главной особенностью этой акции является то, что это живой диалог. И таким образом стирается грань и преграда между артистом и зрителем, а идет хороший диалог, общение, и артисты всегда с удовольствием рассказывают историю своих семей, потому что, как известно, события той войны не обошли ни одну белорусскую семью. «І датуль чалавек жывы, пакуль з ім душа размаўляе», — казаў Рыгор Барадулін. На гэтым культурным тыдні літаратурная грамадскасць адзначыла 90-годдзя з дня нараджэння народнага паэта Беларусі. Яркі, самабытны талент, смелая метафарычная вобразнасць. На творчым рахунку пісьменніка каля 70 паэтычных зборнікаў. Ён пісаў сатырычныя творы, вершы для дзяцей, крытычныя артыкулы і займаўся перакладамі. Дзякуючы яму на беларускай мове былі выдадзены «Слова пра паход Ігаравы», творы Шэкспіра, Байрана, Ясеніна і Амара Хаяма. Да 90-годдзя літаратара ў сталіцы прайшлі тэматычныя мерапрыемствы. Далучыўся да іх і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Пра жыццё Барадуліна мы сёння раскажам у крыху незвычайным фармаце, праз прызму творчасці дзядзькі Рыгора, як ён сам прасіў сябе называць. І ў гэтым нам дапамогуць фонды з архіва музея літаратуры і мастацтва. Навуковыя супрацоўнікі установы падрыхтавалі выставу «Жыццё з хітрынкай у вачах», якая пачынаецца са знаёмства з бацькамі пісьменніка. Але лепей за ўсё пра іх распавядаюць вершы Барадуліна. Мы бачым лісты, якія пісаў сын Акуліне Андрэеўне, і ўзгадваем зборнік «Евангелія ад мамы» або «Трыадзінства: маці, мова, радзіма». А тату Івана Рыгоравіча мы ведаем праз пасаджаны ім вяз, які знаёмы са школы кожнаму дзякуючы вершу «Бацьку». Не выйдзеш ты ў гэты раз мяне абняць, паднесці рэчы. Ад мамы у нас у фондах захавалася толькі вот гэтая даведка, якую вы бачыце. Яшчэ была паштовачка, не падпісаная, але анаціраваная як з дакументаў мамы. Пра бацьку мы ведаем толькі вот па расповедах, па тым, што ён пісаў. Ён ва ўсіх сваіх аўтабіяграфіях, дзе ён запаўняў, ён пісаў, што ён загінуў 5 мая 1944 года на прарыве, дзе фотаздымак мы паказваем. Ёсць фотаздымак, дзе ён вот, дзе ёсць пералічэнне тых, хто там загінуў, і імя Івана Барадуліна там таксама запісана. На адкрыццё выставы завіталі як сябры і калегі Рыгора Іванавіча, так і даследчыкі яго творчасці і звычайныя школьнікі. Падзялілася ўспамінамі пра Барадуліна і Наталя Давыдзенка, якая была знаёмая з народным паэтам з 1974 года і з'яўлялася рэдактарам, складальнікам яго паэтычных кніг або збору дзённікаў пісьменніка. А ўявіце, колькі занатоўваў на розных паперках дзядзька Рыгор, калі было выдадзена ажно 11 тамоў яго дзённікавых запісаў. А на імпрэзе яна прэзентавала новае выданне. Апошняя кніжку, якую мне пашчасціла зарабіць, это яго асобныя запісы под назвай «Пястачкі», дзе сабрана с 54 года, студэнцкія запісы. І можна, чытаючы одно старонку за старонкай, пабачыць: вот это вот малады чалавек, это студэнт, потым это уже малады паэт, у якого выходзяць там і кнігі, першыя паездкі адбываюцца, першыя значныя знаёмствы з пісьменнікамі, ну, Саюза і першыя зарубежныя паездкі, яго ўражанні, а потым роздумы пачынаюцца, роздумы пра жыццё. Чалавек сталее, і мяняюцца яго запісы. Да выставы арганізатары падышлі з гумарам, як любіў і сам дзядзька Рыгор раздаваць усім дуліны ад Барадуліна. Яны размясцілі жартоўныя пытанні, якія пісалі народнаму паэту падчас творчых сустрэч, малюнкі, зробленыя дачкой Ілонай і ўнучкай Дамінікай. Барадулін пісаў не толькі лірыку, але і сатыру, і дзіцячыя кніжкі, і нават хуткамоўкі, якія аднойчы перадаў беларускамоўнаму студэнцкаму тэатру з БДПУ. А пасля з гэтых хуткамовак вырасла цэлая кніжка. Вось такая. «Воз, вёз, лёс». Тут хуткамовак чытаць не перачытаць. І вельмі прыемна, што наш тэатр «Жывое слова» таксама далучыўся да стварэння гэтай кніжкі. І мы таксама удзельнічалі ў яе прэзентацыі, калі яна выйшла ў 2013 годзе. Рыгор Іванавіч ужо не змог тады прыехаць, была яго жонка. Сустрэча атрымалася вельмі цёплая, і мы змаглі пачытаць вершы Рыгора Барадуліна, праспяваць песні на яго словы. На гэтым тыдні Алеся Сівохіна разам з іншымі аўтарамі-выканаўцамі Алесем Камоцкім і Александром Віслаўскім выступалі з песнямі на словы Барадуліна ў музеях, школах, іншых установах. Алесю Камоцкаму яшчэ пры жыцці дзядзькі Рыгора ўдалося запісаць музычны альбом з рамансамі Барадуліна «Зорка спагады», а праз 15 гадоў выйшаў зборнік з 20 песень пад назвай «Каб аднойчы». Зорка босая шла на дзянькі, во спазніцца баялася дужа. Просто мы дамовіліся неяк, выпадкова сустрэўшыся, заразмаўлялі, і я сказаў, што я б хацеў пісаць рамансы, а ён сказаў, што ён таксама б хацеў пісаць рамансы. А я сказаў, што я не магу такіх рамансавых вершаў пісаць, а ён сказаў, што ён якраз можа такія вершы пісаць. І так паціху-паціху мы дамовіліся, і вырасла это ў такое, што ён мне тэлефанаваў і чытаў тэкст свеженькі, а я тут же на гэты свеженькі тэкст нешта пісаў і яму уже спяваў у адказ в тэлефоне. Рыгор Іванавіч увесь час падтрымліваў маладых творцаў, а са сваіх аднагодкаў, ці як іх яшчэ называюць, паэтаў шасцідзесятнікаў, філалагічнага пакалення або пакалення паленага вайной дзяцінства, найбольш сябраваў з Міхасём Стральцовым, Генадзем Бураўкіным, якога лічыў земляком, а таксама з Уладзімірам Караткевічам, Васілём Быкавым, і казаў, што Полаччына — гэта адзіны моўны край. Першае інтэрв'ю з Барадуліным згадвае і яшчэ адзін палачанін, Навум Гальпяровіч. Рыгор Іванавіч сказаў: «Ну а дзе ж мы будзем, як будзем записываться?» Але да гэтага была задума, што менавіта праходка по гэтаму скверу ад вуліцы Мележа вось туды, па Ўсходняй вуліцы. І Рыгор Іванавіч расказваў, я яму задаваў пытанні, і было такое адчуванне увогуле, для мяне гэта быў, скажем, такі рэпартаж не з месца, не з тых маіх тэм, а гэта была такая гутарка з вядомым пісьменнікам, прычым ён быў рэдактарам маёй першай кніжкі, і, конечно, быў такі піетэт да яго. Сёння на доме па адрасе Мележа 4 можна ўбачыць памятную шыльду, што ў гэтым будынку жыў і ствараў з 1980 да 2014 года Рыгор Барадулін. Туды і не толькі завіталі на гэтым культурным тыдні Алесь Мойскі і Віктор Масальскі. Віншаванне з нагоды 80-годдзя атрымала на гэтым тыдні народная артыстка Беларусі Вольга Клебановіч. Свой дзень нараджэння прыма Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага адзначыла разам з гледачамі у спектаклі «Селфі са склерозам». За амаль 60 гадоў у тэатры і кіно яна сыграла дзесяткі галоўных роляў і неаднаразова станавілася лепшай актрысай года і пераможцай міжнародных фестываляў. Ёсць у творчай скарбонцы Вольгі Міхайлаўны і рэжысёрскія работы. Яна паставіла спектаклі «Браты Карамазавы» і «Месяц у вёсцы». Пра каралеўскія ролі, педагагічную дзейнасць, летуценнасць і рамантыку ў жыцці і на сцэне у наступнай размове. Ольга Михайловна, приветствуем вас и поздравляем с юбилеем. Вы не первая актриса, которая в юности мечтала о медицине. И все же что-то объединяющее обе профессии есть? Безусловно, мы препарируем человеческие души, вообще жизни. Поэтому я мечтала быть хирургом, безусловно. Но, прожив определенное вообще время определенное, я поняла, что я правильно выбрала профессию. Вы также могли бы стать оперной певицей, но драматическое искусство победило. В театре и кино довелось попеть? Да. Я играла в «Трехгрошовой опере», где нужно было петь. Достаточно романсы пела. На малой сцене шли спектакли, где мой вокал понадобился. Вы провели детство на Случчине. Называете себя дочерью солнца, полей, рек. В каких ваших героинях воспоминания о той юной Оле Клебанович? Из меня вот мое детство не уходило вообще никуда. Во всех ролях я вот это солнышко, которым я напиталась и которое дает мне такую внутреннюю энергию, оно пригодилось, конечно, потому что я чувствовала землю босыми ногами. Ну и самое главное, когда мне предложили роль уже взрослой женщины, «Знак беды», Быкова, Степаниду я стала репетировать, пригодилась бабушкина юбка, пригодились все эти сленговые дела. Поэтому, конечно, солнечные блики до сих пор я ощущаю в себе. Прожитое, подсмотренное, накопленное всегда воплощается в ваших героинях? Не всегда. Мой педагог, потрясающий Владимир Андреевич Маланкин и Галина Петровна Старковская, когда меня уже выпускали, я пробовала разные роли. Они сказали: «Будешь играть большой репертуар, но никогда не будешь играть отрицательных женщин». К сожалению, они оказались правы. В каких ваших ролях пришлось доставать из себя совершенно не присущие вашей натуре вещи? Ну, во-первых, когда я играла «Звезды на утреннем небе», там у меня была роль вот как раз подзаборной алкоголички, которая с авоськой и с вермутом переползала проспект. И я не понимала, как мне играть эту женщину. И такой Юрий Тур у нас был главный художник. Перед каждой репетицией первую неделю приносил мне бутылку пива. Я выпивала полбутылки, искала губы. которые вот так вот выговаривали текст. Выходила на сцену, говорю: «Я автора текст забыла». Я говорю: «Как это что?» Я только первый раз прикасалась к этим вещам, понимаете? Поэтому это было достаточно забавно. А потом, когда я поняла, как это делать, в общем, справилась. Но мне это абсолютно не присуще. Вы согласны со словами о себе «самая белорусская актриса русского театра»? Ну, право, я вот так, рассматривая все поколение, которое мое и предыдущее, ну, наверное, самое белорусское. Я три спектакля на белорусском. «Возвращение в Хатынь» играла, «Раскіданае гняздо Купалы» и «Знак беды». В 75 началась ваша новая режиссерская жизнь. В качестве первой постановки вы выбрали «Сложнейших братьев Карамазовых». Наш замечательный Эдуард Иванович Герасимович, директор, поймал меня на том, что я все время после сдач спектаклей, находясь у него в кабинете после заседания худсовета, начинала ему показывать, как должно было быть, как это должно. Вот эта сцена должна решаться так, здесь застряли на частности, здесь вот это. Все должно быть как-то по-другому. И он мне говорит: «Ну поставь ты спектакль, поставь». Я говорю: «Нет, нет, я актриса, у меня большой репертуар, это большое дело, я не училась на режиссера». И вдруг в театре появился наш Сергей Михайлович Ковальчик. И он набрал курс режиссерский. И вдруг пригласил меня на курс в качестве педагога. И однажды уже подходило время к дипломному спектаклю, я захожу к Сергею Михайловичу, говорю: «Сергей Михайлович, а вы позволите мне прикоснуться к Достоевскому, «Братьям Карамазовым»?» Он мне позволил. И когда мы сдавали уже диплом, народ пришел смотреть, актеры наши. И Сергей Михайлович вместе с Дардановичем говорит: «Переноси на большую сцену, ну, с нашими артистами уже». И мы выпустили. Принимали прекрасно, отзывы были замечательные, на фестивали ездили. В общем, было хорошо. И мы вернулись после отпуска, мне так подошли и говорят: «А вот это Тургенев, „Месяц в деревне“, соблаговолите». Я говорю: «Так я же актриса, у вас же вон сколько режиссеров». «Нет, пожалуйста». Так что я как-то пришлась в режиссуре, немножко попробовала себя. Роль педагога, наставника будущих артистов – одна из сложнейших для вас или способность к преподаванию чувствовали всегда? Почему я позволила себе заняться педагогикой? Потому что есть педагоги, которые дублируют себя в студенте. Вот он видит студента и учит своим интонациям, своему пониманию роли. Я всегда вижу индивидуальность. Исходя из нее, пытаюсь повести вперед. И судя по отзывам и тому, как меня оценивает наш замечательный Ковальчик, значит, я на своем месте. Мечтательность и романтика у вас до сих пор сохранились? О, да. Как же без этого? По-другому и быть не может. Грезите сегодня о новых актерских ролях и режиссерских работах? Я очень трезво к себе отношусь. Я считаю, что уходить со сцены нужно вовремя. Я уже пару раз намекала, что, может быть, уже пора, но меня театр держит. Говорят: «Нет, нет, нет, Ольга Михайловна, что вы еще ого-го, в общем, давайте, давайте». Потому, ну о чем вы говорите? Что это за цифра? Я всех приглашаю на банкет на 90-летие. Все обещают, что придут. Традыцыйна ў апошнія дні зімы генеральны дырэктар Вялікага тэатра Беларусі Кацярына Дулава ладзіць сустрэчу з прадстаўнікамі СМІ. Адбылася такая даверлівая размова і на гэтым культурным тыдні. Кацярына Мікалаеўна падзялілася планамі на бягучы тэатральны сезон, агучыла фестывальныя і гастрольныя праекты і прэм'еры, што ў хуткім часе папоўніць рэпертуар Вялікага. Это третья премьера сезона и первая балетная премьера сезона, триптих Игоря Колба на музыку французских композиторов, пляски. Болеро, Кармен и Пляска смерти. Толькі закончыўся другі месяц новага года, а ў кінастудыі «Беларусьфільм» ужо трэцяя прэм'ера. Самых маленькіх гледачоў першымі запрасілі паглядзець анімацыйны фільм «Дзяржаўныя сімвалы Рэспублікі Беларусь. Каляндар свят» у сталічны кінатэатр «Піянер». Адначасова прэм'ера прайшла па ўсёй краіне. Стужка складаецца з шасці эпізодаў. Над ёй працавалі як масцітыя рэжысёры, мастакі, так і дэбютанты. Аўтары размаўляюць з гледачамі ад асобы персанажаў. Прэм'ер знаёміцца шматдзетнай сям'ёй, у якой бацькі і дзядуля гавораць з малодшым пакаленнем пра значэнне самых важных свят для беларусаў і тлумачаць значэнне дзяржаўных сімвалаў. Можно каждый из сюжетов в отдельности показывать перед каким-то значимым днем. Например, там, в детском саду, либо, может быть, в младших школьных классах на классных часах, факультативах, либо дома с родителями посмотреть по видео, например. Это тоже будет полезно. Анімацыйная карціна з'яўляецца часткай вялікай праграмы фільмаў, прысвечаных дзяржаўным сімвалам. Летась поспехам адбылася прэм'ера «Культурнага кода», які сабраў у пракаце больш за 200% ад свайго бюджэту. Сейчас студия «Летопись» работает сразу над тремя проектами, посвященными государственному флагу, государственному гербу и Конституции. Предваряя, может быть, возникающие вопросы, хочу сказать, они не будут повторять фильм «Культурный код», хотя каждый будет создан, скажем так, в смешанной форме, но смешивать каждый режиссер будет по-разному. Навінкі беларускіх і расійскіх праваслаўных выдавецтваў, а таксама адукацыйныя семінары і размовы з пісьменнікамі, культурны духоўна-асветніцкі цэнтр «Каўчэг» на гэтым тыдні сустракаў гасцей, удзельнікаў праекта «Чытаючы горад». Намалявала чытаючага анёла, прымерыла вопратку сястры міласэрнасці, а таксама прыняла ўдзел у дыскусіях і літаратурных квестах і наш карэспандэнт Марыя Брэхун. Сёння тут можна паслухаць лекцыі, павандраваць па старонках казак і нават наведаць кніжную кавярню. Пойдзем разам і даведаемся пра ўсе падрабязнасці. Важная асветніцкая падзея прымеркавана да Дня праваслаўнай кнігі, які адзначаецца ў сакавіку і закліканы прыцягнуць увагу людзей да вывучэння духоўна-маральнай літаратуры. Праект «Чытаючы горад» праводзіцца трэці раз, але ўжо карыстаецца папулярнасцю. Когда у нас появился такой ковчег с такими выставочными залами, с таким помещением для встреч, бесед, для экспозиций, то подумали, надо же сделать что-то живое такое, действительно живое. И решили говорить людям о книгах, о том, как это полезно читать книги в бумажном варианте, от мала до велика, разными средствами, вот, разными форматами. У межах правядзення форуму былі арганізаваны майстар-класы. Напрыклад, усе ахвотныя змаглі напісаць уласную казку. За аснову была ўзята гісторыя пра чырвоную шапачку. Сейчас вот у всех детей идет фантазия. А как события пошли бы по-другому, если бы волк заблудился? А если бы Красная Шапочка занималась карате? А если бы бабушка банально не открыла дверь? И знаете, сказка ложь да в ней намек. Мы же рассказываем сказки для того, чтобы ребенок научился жить в этом мире, чтобы этот мир для него был безопасен, хорош. И сказка, сказкотерапия – самый такой мягкий, щадящий и хороший продуктивный способ обучить маленького человечка. Таксама наведвальнікі паўдзельнічалі ў майстар-класе пад назвай «Чытаючы анёл». Падчас занятку дзеці малявалі сваё бачанне рэальнай скульптуры анёла, якая усталявана ў Санкт-Петербургу. Посвящена она, эта скульптура, пожилому ангелу, тем людям пожилым, которые пережили блокаду. Вот пока мы рисовали, дети проникались, ну, и не дети, и взрослые прониклись историей этого ангела. И, честно говоря, ну да, мы на сумочках, на шоперах видим разные рисунки, но когда этот рисунок не просто пустой, а наполнен какой-то своей историей, этот ангел получился у всех разный. Первоисточник один, а дальше каждый ребенок мог немножко, хотя бы немножко побыть творцом. Адзін з важных момантаў праекта – гэта экспазіцыя «Воінства зямное і нябеснае», прысвечаная вялікім ваенным героям. Сярод іх Аляксандр Сувораў, Фёдар Ушакоў, Аляксандр Неўскі. Наведвальнікі маглі прымерыць кальчугу або вопратку сястры міласэрнасці. Там можно даже помериться ростом с богатырем XII века. У Ильи Муромца был рост 177 сантиметров. Да, и можем себя сравнить, насколько мы дотягиваем до настоящего богатыря. И про каждого воина есть такая краткая информация, простыми словами, чтобы можно было воссоздать в памяти какое-то впечатление и знание об этом человеке. Для дзяцей падрыхтавалі інтэрактыўную зону, дзе можна трапіць у розныя казкі. Тут залатая рыбка, хатка Ямелі, рэпка. На адной сцяне для маленькіх наведавальнікаў прадставілі разважанні пра казкі з духоўнага боку. Наша экспозиция «В гостях у сказки». Мы приглашаем детей угадать сказку, уже известную, как известна сказка «Ложь, да в ней намек», да, и дети угадывают знакомые сказки по каким-то предметам. Вот, например, у нас есть здесь уголок царевишны, а у нее самый настоящий волшебный сундук, в котором спрятаны сказки. Дети открывают, мы открываем сундук, и дети угадывают по каким-то предметам сказку, даже называют автора, ну, погружаются в мир сказки, вспоминают стихотворения, какие-то сюжеты. У межах выставы «Чытаючы горад» прайшоў дзіцячы конкурс макетаў на тэму «Літаратурныя персанажы» паводле твораў Самуіла Маршака. Кожны змог прагаласаваць за работу, якая спадабалася. Таксама ўсе ахвотныя паслухалі лекцыі ад вядомых пісьменнікаў на самыя розныя тэмы. Напрыклад, брыдкаслоўе як фактар разбурэння. Адным з папулярных месцаў стала кніжная кавярня. У меню значацца стравы з літаратурнымі назвамі. Нарэзка класічная, суп паэтычны, вінегрэт сказак. Пры замове такой незвычайнай стравы наведавальніку задаюць пытанне. Калі адказ правільны, ён атрымлівае цукерку. Все больше расширяется смысл нашей выставки. Не только, опять же, читать книги, да, но и погружаться в этот мир, и погружаться не только взрослые, интеллектуально посидеть, поговорить, да, но и детей тоже вовлечь в мир сказок, в мир книги. Галоўная мэта правядзення выставы «Чытаючы горад» гэта развіццё цікавасці да духоўнай літаратуры і пашырэнне свайго кругагляду. Марыя Брэхун і Богдан Стаўпінскі спецыяльна да культурнага тыдня. У Беларускай дзяржаўнай філармоніі на гэтым тыдні гучала новая праграма народнага хору імя Цітовіча «Кола часу». Нацыянальны акадэмічны калектыў прапанаваў здзейсніць падарожжа ў часе і пазнаёміцца з усімі прыроднымі цыкламі года. Это идея колеса времени как связи поколений, колеса времени как связи между прошлым и будущим, как непрерывного движения, как изменений пор года, как символа этого непрерывного движения. Рэспубліканская гімназія каледж пры Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі восенню адзначыць сваё 90-годдзе. З нагоды знакавай даты ўжо стартавала серыя юбілейных мерапрыемстваў. Так, у малой зале імя Рыгора Шырмы Белдзяржфілармоніі на гэтым культурным тыдні адбыўся вечар камернай музыкі «Гармоніі таемная улада». Аўтарам праекта з'яўляецца дырэктар установы юбіляра Наталя Кароціна. Пра традыцыі, што захоўвае гімназія на працягу 90 гадоў, легендарных педагогаў і выпускнікоў, міжнароднае супрацоўніцтва і праекты, прымеркаваныя да юбілею установы, у наступнай размове. Наталья Аркадьевна, мы приветствуем вас и поздравляем гимназию с началом юбилейных торжеств. Изучая историю заведения, я узнала, что, оказывается, его стены видели и Петра I, и Наполеона. А учащиеся Альма-Матер знают историю своего заведения, которое идет с 1699 года? Действительно, наша гимназия-колледж ведет уже такую достаточно длительную историю. Нам скоро 90 лет, и на протяжении всей своей истории мы находимся здесь. Это уникальное место, действительно, которое видело очень многое в своей истории. И действительно, наши ребята знают, где они учатся, они знают историю становления, они знают то, что они могут подойти к зданию гимназии колледжа и увидеть ту самую кладку, которая была в то время. Таким образом, мы сохранили такую историческую составляющую. И, конечно, мы напоминаем, мы постоянно об этом говорим. В октябре Республиканской гимназии колледжу исполняется 90 лет. Насколько изменились принципы и подходы к подготовке юных музыкантов за эти годы? Прежде всего, я хочу отметить, что на протяжении всей истории в гимназии колледжа работали самые лучшие преподаватели. И они создали ту самую систему музыкального образования и ту самую систему непрерывного образования, потому как ребята к нам приходят в самом юном возрасте и выходят уже с дипломами о среднем специальном образовании. В гимназию дети приходят в возрасте 5 лет, а покидают ее 18-19. Возможно ли научиться за столько времени не привязываться к ученикам? Вы знаете, это невозможно. Действительно, к каждому учащемуся мы очень сильно привязываемся. И те ребята, которые действительно приходят в самом юном возрасте и выходят уже дипломированными специалистами, они действительно как часть нашей истории уже. Все мы, кто учился в стенах гимназии колледжа, мы оставляем здесь нашу душу. В чем феномен педагога творческой специальности? Учителя творческих специальностей – это особенные люди, это люди, которые действительно вторые родители. Зачастую наши ребята проводят с ними даже иногда больше времени, чем со своими собственными родителями, потому что занимаются в стенах нашей школы. При любой возможности стараются заглянуть в класс за каким-то советом. Постоянные гастроли с педагогами, участие в конкурсах международных тоже с педагогами. И хочу отдельно поблагодарить наших замечательных концертмейстеров, которые всегда рядом с нашими замечательными оркестрантами. И это человек, который полностью отдает себя детям. И он сам является творческой единицей, и он сам развивается благодаря детям. Кого из педагогов колледжа сегодня можно назвать легендой музыкального мира? Я должна, наверное, буду перечислить практически весь коллектив. Дело в том, что действительно мы очень серьезно подходим к подбору кадров профессиональных, которые занимаются с такими талантливыми детьми. Дети уникальные, соответственно, с ними должны рядом находиться такие же потрясающие педагоги. Практически 90% нашего преподавательского состава специального цикла – это выпускники этой школы. Много представителей профессорско-преподавательского состава Белорусской государственной академии музыки у нас работает по совместительству. И тоже это те самые имена и это корифеи, которые помогают нам вот вместе создавать вот таких вот чудесных музыкантов. Кроме взрослых, которые приводят в гимназию своих детей, как еще вы находите потенциальных учеников? Преподавателями нашей школы проводится совершенно потрясающая профориентационная работа. Мы ищем действительно ребят, самых талантливых. Мы приглашаем их к нам на мастер-классы. У нас проводится ряд конкурсов абсолютно по разным специальностям. Мы ездим по всей республике, мы выступаем, знакомим, опять же, с нашей школой, потому как зачастую не всегда все знают. В довоенные годы в детских классах гимназии училось 25-30 человек, а в настоящее время их более 400. Если вернуться, например, лет на 40 назад, тогда мне кажется, что выдающиеся и даже просто перспективные музыканты были как бы штучным товаром. Сегодня такое количество потенциальных великих музыкантов не нивелирует элитарность профессии? Я не скажу, что нивелируется. Да, безусловно, искусство элитарное, да, искусство, которое требует подготовки, но это то искусство, которое помогает мир делать лучше. Игорь Лучинок, Дмитрий Смольский, Сергей Кортес, Василий Раинчик, Елена Атрашкевич. Практически вся музыкальная элита страны обучалась в этих стенах. Все же большинство юных дарований выбирают музыку своей судьбой. Безусловно, мы считаем это нашей главной целью. Мы должны готовить наши кадры именно для музыкальной сферы. И прежде всего для того, чтобы наши ребята поступали в нашу консерваторию, Белорусскую государственную академию музыки. Безусловно, есть исключения. В чем состоит сотрудничество гимназии с зарубежными учебными заведениями? Мы очень активно развиваем международное сотрудничество. Безусловно, это учреждение образования Российской Федерации в основном. Но вместе с тем хочу отметить, что у нас есть договор о сотрудничестве и с Узбекистаном, и с Казахстаном. На основе вот этих договоров мы проводим различные совместные мероприятия. В частности, совместное было выступление наших ребят вместе с учащимися такой же школы, как наша, только в Екатеринбурге. Гимназия-колледж начинает череду юбилейных мероприятий. Какова их программа? Мы приглашаем в гости наших выпускников, которые действительно уже заявили о себе, которые на сегодняшний момент являются ведущими профессионалами своего дела. В юбилейный год мы планируем огромное количество концертов, которые будут отличаться тем, что в них будут участвовать те, кто помладше, те, кто постарше, как мы говорим. Бывших учащихся нашей школы нету, поэтому на одной сцене будут как второклашка, так и народный артист Республики Беларусь. И вот это тоже нам позволит показать такую преемственность как истории нашей школы, преемственность традиций. Яркае спалучэнне гукаў, фарбаў і настрою. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў разгарнуўся традыцыйны выставачны праект «Джаз. Каты. Вясна». Унікальная экспазіцыя аб'ядноўвае джазавую эстэтыку, вобразы харызматычных катоў і вясновае буджэнне прыроды. Сёлетняя выстава самая маштабная. На ёй прадстаўлена каля 300 работ. Культурная ініцыятыва дэманструе творчасць мастакоў-пачаткоўцаў, прафесіяналаў і аматараў самых розных куткоў Беларусі. Увазе сталічнага гледача як работы зусім юных аўтараў ва ўзросце ад 5 гадоў, так і заслужаных майстроў айчыннай жывапіснай школы. Цэнтральныя вобразы праекта ўвасобіліся палітрай стыляў, тэхнік і жанраў. Адысці ад складанага канцэптуальнага падыходу да мастацтва і было адной з цэнтральных ідэй выставы. Заснавальнікам першай выстаўкі таксама з'яўляўся наш цяперашні дырэктар, вось, Сяргей Яўгенавіч Крыштаповіч. На той час ён возглавляў міжнароднае аб'яднанне мастакоў і мастацтвазнаўцаў «Майстар». Вось. І, ну, в нулявых праходзілі гэтыя выстаўкі, зваліся яны «Мартаўскія каты». Яны так мягка перасяклі ў праект «Джаз каты вясна». Значную частку экспазіцыі склалі сюжэты, прысвечаныя кветкам. Жанр нацюрморта тут прадстаўляе не толькі знешнюю прыгажосць флоры. Такія сюжэты могуць быць з зашыфраваным пасланнем. На гэту тэму ў сваіх карцінах разважае Аляксандра Снягір. Асаблівы сэнс і ў палатне з кветкамі аўтара Ганны Садоўскай. У меня сохранилась одна из моих студенческих работ, которая представлена на выставке. Это натюрморт с пионами. Дело все в том, что это, наверное, один из последних натюрмортов, которые я написала. Но никакой трагической истории в этом нету. Наоборот, как раз-таки все говорит нам о весне, все нам говорит о том, что это скорее был заключительный этап и переход к новому. Дальше я обратилась в своем творчестве к пейзажу. Удзельнікі праекта ўвасобілі вобраз флоры і ў спалучэнні з шэдэўрамі сусветнай жывапіснай культуры, як гэта зрабіла Вольга Ранько. Фатограф стварыла трыптых, натхнёны сланечнікамі Ван Гога. Кветкавыя палотны дэманструюцца таксама ў стылі беларускіх посцілак. Вясна адлюстравалася і ў дэкаратыўна-прыкладным мастацтве. Адну з такіх інсталяцый прадставіла Вікторыя Валюк. Я решила поставить определенные предметы. Здесь вы видите лепестки, здесь вы видите пробки, здесь вы видите палочки, какой-то текстиль. И вот это все друг с другом можно разыграть, комбинировать, фантазировать, воображать. Шматбакова раскрыты і вобраз катоў. Вусатыя ўвасоблены на палотнах і небяспечнымі драпежнікамі, і казачнымі персанажамі, і сатырычнымі героямі. Больш наіўнымі каты атрымаліся ў аўтараў-пачаткоўцаў. Аднак, нягледзячы на лёгкасць іх сюжэтаў, тэхніка не саступае. Это стекло, контуры разноцветные и сами витражные краски. У меня фантазия большая, и вот у меня было много разных котов, но я придумала все-таки рыжего. Джаз стаў яшчэ адной крыніцай натхнення для некаторых кампазіцый. Музыка на выставе застыла не толькі ў алеі і акрыле, але і ў лічбавым друку на тканіне. Аляксандра Наркевіч у калекцыі хустак разам з гучаннем джаза адлюстравала цэлую эпоху. Убачыць, як у тэкстылі паказана англійская моладзь 60-х гадоў, а таксама іншыя арыгінальныя ідэі маладых творцаў, можна да 30 сакавіка. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі выставамі, прэм'ерамі і юбілеямі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час. І мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.